Сябры, як мы до вас ехалі па ўсёй дарозе, уздоўж дарогі, каб вы ведалі, што прадаюць. Сала. Грыбы. Грыбы. Ну, вы ведаеце. Сала таксама. І хлопцы, і дзяўчаты, і мужчыны, і жаўчыны ўсе прадаюць грыбы. Ну, гэта не проста так, людзі ходзяць у грыбы. Вы ведаеце, што ў грыбах часам здараецца. А у лесе... Да, вот мы зараз вам праспеваем, што тут бываем. А у лесе...